Прывітанне. Вы глядзіце праграму «Пік свабоды». З вами я, Юрый Дракахруст. Тэмы сённяшняга выпуску – новы ўрад, інтэрв'ю Лукашэнкі і прыпыненне амерыканскай дапамогі ўкраіне. Сёння нашы госці – палітычныя аглядальнікі радыё «Свабода» Валер Карбалевіч. Валер, добрый дзень. Вітаю. І Віталь Цыганкоў. Віталь, прывітанне. Прывітанне. Калегі, Александр Лукашенко прызначыў чальцоў ураду. Найбольш заўважальнае прызначэнне – гэта новы віцэ-прэм'ер па сацыялцы Владзімір Каранік і міністр сувязі Кірыл Залескі. Але пакуль не прызначаны прэм'ер-міністр, кіраўнік ураду. Прызначаючы чальцоў ураду, Лукашенко заявіў: больший значительный вес в правительстве будут иметь заместители премьер-министра. Еще раз хочу подчеркнуть, правительство у нас председатель, он организовывает работу правительства, ведет заседание правительства, но ни в коем случае не принимает каких-то единоличных решений и не давлеет над членами правительства, прежде всего над вице-премьерами. Вот сегодня за столом блок, которым будет заниматься вице-премьер Снапков. Валер, Лукашенко казаў падчас этой нарады, што ўрад хоць і стара-новы, але паўнамоцтвы ў ім, як можна зразумець вось з гэтага каментару, будуць істотна пераразмеркаваныя на карысць віцэ-прэм'ераў. Для чаго это робіцца? Вы ведаеце, гэтыя такія даволі цікавыя развагі, мне падаецца, яны грунтуюцца вось на чым. Лукашенко спрабуе нейкім чынам захаваць сваю палітычную спадчыну ў момант, калі ён можа калісьці сысці з сваёй пасады, сысці з улады. І вось як захаваць сваю спадчыну, якая, як ён разумее, пад вялікай пагрозай, ён не ведае. Таму спрабуе эксперыментаваць, спрабуе на хаду прыдумоўваць некія новыя структуры, новыя рашэнні, але яны не маюць некай нармальнай логікі. Вось гэтыя развагі, калі з іх можна зрабіць выснову, гэта значыць зрабіць прэм'ер-міністр некім зіц-старшынёй, які толькі кіруе паседжаннямі ўраду, і на гэтым яго паўнамоцтвы заканчваюцца. А ўся ўлада пераходзіць віцэ-прэм'ерам. У чым сэнс тут, я цяжка разумею. Ці вось, напрыклад, гэтая ідэя, што была створана камісія нібыта, якая падбірае кандыдатуры ў склад ураду. І нават кіраўнік гэтай камісіі, кіраўнік адміністрацыі Дмітрый Круты быў прызначаны. Ну, але ніякай інфармацыі пра працу гэтай камісіі, ніякай справаздачы гэтай камісіі, ніякіх прапаноў гэтай камісіі мы не бачылі. А ўрад ужо прызначаны. Тады навошта была гэта камісія? У чым сэнс гэтай гульні? Валер, я вас перапыну. Ці вось, напрыклад... Ну, а прабачце, можа быць, эта камісія свае прапановы перадала Лукашэнку канфідэнцыйна, ніколі ж не абвяшчалася, што эта камісія на ўсю Беларусь, на ўвесь свет абвесціць свае прапановы. Ну, камісія была створана гучна, публічна. 3 разы Лукашенко узгадаў пра яе працу і казаў, што мы чакаем вашых прапановаў, і раптам все гэта адбылося таемна. Неяк трохі дзіўнавата. Ну і ці вось, напрыклад, яшчэ адно рашэнне пашырыць паўнамоцтвы старшынь райвыканкаму. Цяпер старшыні райвыканкамаў прызначаюць усіх кіраўнікоў вертыкалі, якія маюць начальнікаў наверху. Скажем, цяпер старшыня райвыканкаму прызначае і ваеннага камісара района, і пракурора района, і кіраўніка, начальніка міліцыі района, толькі старшыня, кіраўнік КДБ мясцовага прызначаны зверху. У чым сэнс такіх перастановаў, як гэта будзе працаваць? Я не разумею. Ну, ці вось тое самая гісторыя пра ўсебеларускі народны сход.
Лукашенко так дасюль не прыдумаў, куды яго можна заткнуць, закінуць, каб ён не перашкаджаў, не блытаўся пад нагамі. Вось такія вось некія дзіўныя перастаноўкі, якія не маюць пад сабой такога зразумелага сэнсу, это вось вельмі характэрна апошнім часам. Это нешта нагадвае такое, ведаеце, такія хрушчоўскія рэформы дзеля рэформаў. Там замест міністэрстваў саўнаргасы падзяліць органы ўлады на вясковыя і гарадскія. Сэнсу вялікага няма, але ну давайте нешта будзем рабіць. Ну вось мне падаецца, што вось такія спробы нешта рабіць, каб нічога не мяняць, але каб некія перастаноўкі былі, ну вось гэта такі новы палітычны стыль 25-го года. Валер, ну а вот все ж таки наконт этого як бы умацавання віцэ-прэм'ераў, ці не лічыце вы, што такая схема робіць, ну я выбачаюсь за формулу, робіць прэм'ера ахвярным козлом, як той казаў, бо ситуация в экономице, она нібыта і не кепская, але такая неустойлівая. Что там будзе ў России, невядома, что там будзе з рознымі іншымі аспектамі, з курсам. І можа быць разлік на тое, што ну вот як бы прэм'ер это камікадзе, праз паўгады яго давядзецца здымаць, яго скажуць, ён вот в этом вінаваты, што все заваліў, а тут, як бы мовіць, як з кустоў выходзіць свеженькі, хорошы віцэ-прэм'ер, можа і спадар Снапкоў, не? Ну, ведаеце, каб зрабіць прэм'ера ахвярным козлом, дзеля гэтага зусім не трэба пазбаўляць яго паўнамоцтваў. Мы ведаем, як мінулымі гадамі таксама прэм'ераў адпраўлялі ў адстаўку са скандалам, прычым прыдумлялі на хаду некія дзіўныя прычыны, як таго ж Навіцкага. Вось. І таму дзеля гэтага пазбаўляць прэм'ера паўнамоцтвам неяк дзіўнавата. І зноў жа, калі чалавека пазбаўляюць паўнамоцтвы, то як можна на яго вешаць некую адказнасць? Ну, тут як бы з логікай ёсць пэўная праблема. Віталь, пасля выбараў Лукашенко правёў сустрэчу з буйнымі бізнесоўцамі. Я, дарэчы, не памятаю, даўно, здаецца, ён такія сустрэчы не рабіў, а тут вось правёў. І, акрамя таго, здаецца, вот на этой сустрэчы, дзе ён прызначаў чальцоў ураду, ён загадаў скарэктаваць крыху палітыку рэгулявання цэнаў. Вось в этих яго кроках ці бачныя контуры нейкай новай эканамічнай палітыкі? Можа, на нейчы погляд кепскай, яшчэ горшай, чым была, но новай. Вот што бачыце вы, што, магчыма, бачаць эканамісты? Ну, напэўна, спачатку можна такую агульную рэпліку сказаць, што варта сапраўды заўважыць, адзначыць, што апошнія тыдні, месяцы Лукашенко даволі часта праводзіць нарады менавіта па эканамічных пытаннях. Іх колькасць, ну, дастаткова высокая, скажем, непрапорцыйна высокая в параўнанні з тым, што было раней, і это паказвае, што, як Лукашенко сказал один раз, я ведаю больш, чым все вы, калі ён тлумачыў, чаго яго хвалюе так эканоміка. Сапраўды, напэўна, наконт сітуацыі в России, ад таго залежнасць вялікая, як можа павернуцца сітуацыя беларускай эканоміцы, ён, можа быць, бачыць больш трывожных званочкаў, чым гэта кажа, скажем, беларуская прапаганда, чым гэта дазволена казаць іншым чыноўнікам. Што да новай эканамічнай палітыкі, то ну, менавіта ёсць прыкметы в адзін бок і в другі бок. Маецца на ўвазе, што відавочнай прыкметай пэўнага заціскання, скажем, свабодных рынкавых дачыненняў, гэта тое, што вось мясцовым кіраўнікам цяпер не проста эта заява была Лукашэнкі, ці адпаведнае прынята рашэнне, што ім будзе дазволена прызначаць там, карэктаваць, ну, прызначаць фактычна кіраўнікоў мясцовых прыватных прадпрыемстваў. Як это будзе выглядаць, ну, зусім дастаткова дзіўна, паколькі ну, чалавек, напрыклад, валодае сваім бізнесам, як ён клаў туды свае грошы, то яго ўласнасць, там, яго фірма, як мясцовае нейкае кіраўніцтва, якое мае права прызначаць туды
нейкіх сваіх кіраўнікоў, сваіх людзей ставіць. Гэта дастаткова дзіўна. Што тычыцца цэнаў, то, канешне, тут шмат кажуць пра цэны, пра нейкі новы механізм фармавання, але ж на самой справе это Лукашенко і ўлада думае, як прыдумаць такі механізм, каб цэны адпусціць. Яны іх заціскалі. Ну, фармальна кажучы, гэта было там 2 гады, калі пасля той пастановы, што цэны абмяжоўваюцца, і выніку пагоршыліся вельмі рэнтабельнасці все паказчыкі беларускага бізнеса, як прыватнага, так і дзяржаўнага. Ну, паколькі цэны абмежаваныя, яны не могуць прадаваць даражэй, не могуць мець прыбытак, і все гэта нарастае, тым больш яны вымушаны падвышаць заробкі людзям, бо людзей няма, і все гэта кепска на іхнюю рэнтабельнасць адбіваецца. І зараз менавіта ўлада думае, як такі механізм прыдумаць, каб адпусціць цэны, но аформіць гэта трошки па-іншаму. Інфляцыйны навес, як кажуць эканамісты, дастаткова высокі. Менавіта вот з пункту гледжання то, што з апошніх сілаў цэны стрымліваюцца, яны ўжо рвуцца наружу просто паводле аб'ектыўных прычынаў, бо даходы выраслі, а цэны не так выраслі. І, напэўна, все эканамісты кажуць, што які б механізм яны не прыдумалі, в этом 25-м годзе будзе, безумоўна, рост інфляцыі, ці адкрытай, ці скрытай намного больше, чым раней. А скрытай, я кажу, бо, ведаеце, ёсць спажывецкі кошык, там, напрыклад, умоўна скажем, хлеб, малако, на гэта ўлада можа трымаць цэны, а любыя іншыя тавары, которые не выходзяць в кошык, яны не выходзяць такую жорсткую статыстыку, то можна казаць, што цэны не растуць, але людзі самі-то будуць бачыць, што цэны растуць, і апошнія сведчанні эканамістаў кажуць, што людзі адчуваюць рост цэнаў, пагаршэння свайго матэрыяльнага становішча. Яшчэ адной важнай падзеяй гэтага тыдня стала інтэрв'ю Александра Лукашэнкі блогеру Маріо Науфалу. Новы жанр для Лукашэнкі, у тым ліку інтэрв'ю не СМІ, хай там варожаму ці дружалюбнаму, а нібыта звычайнаму блогеру, але блогеру-мільённіку, і, што вельмі важна, блогеру, які падабаецца самому Ілону Маску. А можа быць, і яго суразмоўца, тот, з кім ён браў інтэрв'ю, менавіта Александр Лукашенко, таксама спадабаецца Маску, а можа і каму яшчэ. Вось фрагмент этого интервью. Что касается, вы сказали, посредник там и так далее, я хочу, чтобы вы понимали мою позицию. Больше всего я ненавижу посредничество. Это значит быть между кем-то и делать вид, что ты что-то там можешь. Особенно быть посредником между США и Россией или США Китаем и так далее. У нас с Россией, с Китаем блестящие отношения, но тем не менее, упаси Господь, быть между этими гигантами каким-то посредником. Для того, чтобы быть посредником, как сегодня показывает ситуация, надо обладать мощным ресурсом. Или еще чем-то. Я на это не способен. Я сторонник искренней политики. Ну, вось у інтэрв'ю гэтага прыхільніка шчырай палітыкі. Віталь, якія самыя важныя моманты вы б адзначылі? Ну, я думаю, іх некалькі. Напэўна, будзе дастаткова суб'ектыўны мой агляд, но камусьці спадабаецца адно, мне выдзеліў бы я іншае. Ну, напрыклад, ён казаў не раз пра вайну Александр Лукашенко, пра то, што ён не ведаў пра вайну. Вось это цікавая фіксацыя на гэтай тэме. Ну, маецца на ўвазе, не ведаў пра шырокамаштабны напад Расіі на Украіну ў лютым 22-го года, які адбыўся ў тым ліку з тэрыторыі Беларусі. Гэта ўжо становіцца такі мейнстрім ягоны для заходняй аўдыторыі. Што я тут ні пры чым, я нічога не ведаў, яны былі ў нас на вучэннях і павінны былі паехаць назад у Расію, а раптам павярнулі і пайшлі на Кіеў. Гэта вось такое ён зноў-такі пацвердзіў, але шчыра прызнаўся, што нават калі бы ведаў, то не дапамог бы Украіне нічым. Паколькі вось Украіна яго пакрыўдзіла тым, што ўводзіла пэўныя санкцыі, там недастаткова яго прызнавала пасля 2020 года і гэтак далей. Ну, другое цікава, для чаго, можа быць, цё інтэрв'ю рабілась, гэта неаднаразова. Нехта падлічыў, што там десяткі разоў ён узгадываў Трампа, цяперашняга прэзідэнта США Дональда Трампа падчас гэтага... Віталь, я вас перапыню на секунду. А наўскідку Трампа часцей, чым Пуціна? Думаю, да, безумоўна, Трампа часцей.
Пуціна там ввогуле вельмі мала было. І Трампа ён узгадываў пазітыўна і узгадываў то, што вот ён сапраўды хоча дабіцца міру, але в сваім жа стылі Лукашенко сказал, вот я бы параіў бы, ну вот не сказал як старэйшы брат, паколькі ён прывык пра іншых палітыкаў казаць, што Лукашенко больш такі вопытны, но вот про Трампа так не сказаў, але я параіў бы не нападаць на Кітай. Ну то бок ён знайшоў нават такую параду даць і Трампу, гэта яго традыцыйнае такое жаданне ўсім палітыкам іншых краінаў даваць парады. Але пры гэтым, як адзначыў у нас в інтэрв'ю... Я вас перепыню еще на секунду. Ну, ён же як бы уже на президентской посаде-то... Да, больше опытный, конечно. 30 годов, а то и всего только какие-то 4 годы, пару месяцев. Да. Так што падстава ёсць, да, для даваць парады, але ён дае ўсім парады, акрамя Пуціна, як у нас у інтэрв'ю «Свабодзе» адзначыў амерыканіст Антон Пяньковскі вось такой рэплікай. Так што не нападаць, но другое, што цікава пра гэты, успомніў ён, падказваючы на пытанне пра бунт Прыгожына, і тут некалькі мне падалося цікавых рэчаў. Ну, па-першае, што, маўляў, пасля гэтага и Ми-6, британская разведка, и ЦРУ, американская разведка, прислали ему віншаванні, ну, падзяку за тое, за яго ролю в развязанні гэтага канфлікта. Бо што? Бо Прыгожин на самой справе рвался до ядерной кнопки, до ядерной зброі. И только Лукашенко его спыніў. Лукашенко нават сказал, что был готовы накіраваць на оборону Москвы свае беларускія, свае самыя боездольныя воінскія злучэнні, сілы спецыяльных аперацыяў. Гэта ввогуле цікава кажа пра тое, наколькі Лукашенко гатовы абараняць Маскву, а па-другое, што значыць там нікога не было. Ну, сыходзячы з яго слова, больш нікому не было абараніць. Але да гэтага не дайшло, бо Лукашенко пагаварыў з Прыгожиным і спыніў фактычна ядерны апакаліпсіс, бо тады бы Прыгожин дайшоў до Москвы, забрал бы у Путина ядерный чемоданчик. Ну, вот так это выглядало в тлумачэнні Лукашенко. Пришел бы, там все бы разышліся, ён бы падышоў до Путина, забрал бы чемоданчик. Ну, вот так мы, напэўна, павінны маляваць гэтую карціну выратавання свету Александром Лукашенко. Валер, адзін з самых таких цікавых, гучных момантаў гэтага інтэрв'ю, які ўсе працытавалі, гэта прапанова Лукашэнкі Трампу, Зеленскому, Путину приехать в Беларусь, приехать в Минск и у Мінску правесці мірныя перамовы, заключыць мір. Цікава, што на гэта адрэагаваў прэсавы сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў. Ён сказаў, што для такіх перамоваў Мінск – гэта найлепшае месца, гэта наш галоўны саюзнік. У мяне да вас два пытанні. Першае, ну, ці магчыма, каб сапраўды гэтыя перамовы адбыліся ізноў у Мінску, як 10 гадоў таму? И что означает это вызначение? Галоўны союзник. А хіба не Китай, Великий Китай, а не КНДР, солдаты якой воюють на фронте? Ну, наконт галоўнага саюзніка, мне падаецца, тут нема пытанняў, бо тая дамоўная база ў межах саюзнай дзяржавы, якая існуе паміж Расіяй і Беларусю, у Расіі больш няма ні з кім. Вось тут і эканамічныя, і сацыяльныя, і ваенна-палітычныя, і замежна-палітычныя інтэграцыя. І ў такой інтэграцыі у Расіі няма ні з Кітаем, ні з Іранам, ні з Паўночнай Кареяй. А наконт верагоднасці, ну, лагічна, што перамовы паміж канфліктуючымі бакамі павінны былі ісці ў некай нейтральнай краіне. Беларусь бліжэйшы саюзнік Расіі, як было адзначана, да? І таму праводзіць перамовы на тэрыторыі бліжэйшага саюзніка, ну, гэта трохі нелагічна. Таму лагічней было пабіраць некую нейтральную краіну, якая не задзейнічана ў канфлікце, ну, от як Саудаўская Аравія, дзе, здаецца, ўжо і пачаліся гэтыя перамовы паміж дэлегацыямі Расіі і ЗША. Але тут цікавы, ведаеце, такі гістарычны бэкграунд.
Лукашенко даўно прымірае на сябе вось гэты статус, гэты імідж, вобраз міратворцы. Яшчэ з сярэдзіны 2010-х гадоў, пасля Крыму, Лукашенко ўвесь час сказаў, што менавіта тут, у Беларусі, менавіта пад кіраўніцтвам, пад мадэратарствам, пад пасрэднічествам, таго, чаго Лукашенко вельмі не любіць, як ён кажа, можна было б дасягнуць міру паміж Расіяй і Украінай. І шмат разоў ён прапановаў тут сабрацца і, маўляў, я вас усіх тут прыміру. Ну, а потым, пасля таго, як былі мінскія пагадненні, Мінск-1, Мінск-2, увогуле Лукашенко заявіў, што тут галоўны міратворчы цэнтр свету, што Беларусь, што Мінск – гэта Жэнева-2, Хельсінкі-2, і тут могуць урэгулявацца ўсе канфлікты паміж Усходам і Захадам, паміж Арменіяй і Азербайджанам, паміж каталіцкай і праваслаўнай царквою і што заўгодна. І ўвогуле Беларусь донар бяспекі, і вось гэты вобраз, ну, як бы ён спрабаваў капіталізаваць і не сказаць бы, што зусім бессэнсоўна. Ну, але цяпер гэты вобраз вельмі моцна пацярпеў пасля падзей 2020 году. То бок у Беларусі фактычна не завершаны ўнутрыпалітычны канфлікт. І як краіна, якая не вырашае свае ўнутрыпалітычныя канфлікты, можа прэтэндаваць на тое, каб рэгуляваць некія міжнародныя канфлікты. Ну і потым Беларусь замест донара бяспекі стала мае вобраз як бы дэстабілізатара рэгіянальнай бяспекі. Менавіта Лукашенко працягвае палітыку міграцыйнай атакі на суседнія краіны. Тут у Беларусі размешчана расійская ядерная зброя, ва всякім разе об этом объявлено. Будзе размешчана расійская ракета «Арэшнік» гэтым годам. І вось як краіна, якая як бы з'яўляецца расійскім фарпостам у барацьбе з Захадам, адначасова прэтэндуе на статус міратворца, не кажучы ўжо пра статус суагрэсара ў вайне Расіі супраць Украіны. Тут вельмі такая спрэчная сітуацыя, і таму я сумняваюся, што Украіна падтрымае гэтую ідэю, найперш Украіна, бо апошнім часам Зеленскі шмат разоў казаў пра Беларусь як фактар пагрозы, нават пасля заключэння нейкага міру ці замірэння. Валер, а вот такі аспект, ну, на думку некаторых, мэта Лукашэнкі всего гэтага інтэрв'ю, не толькі гэтага фрагменту, гэта як бы звярнуць на сябе ўвагу Вашынгтона, звярнуць на сябе ўвагу Трампа. І Песков яму падыграў. Так, Пескову задалі пытанне, но я думаю, што ў Крэмле фільтруюць, хто задае якія пытанні. Песков мог паклапаціцца, каб яму не задавалі гэтае пытанне. Яму задалі гэтае пытанне, і он адказаў. То есть ён як бы падыграў Лукашэнку, ці не? Ну, так, Расіі выгадна сапраўды, каб перамовы былі на тэрыторыі блізкага саюзніка з усімі, так сказаць, выцякаючымі адсюда наступствамі. Хачу нагадаць, што у адносінах Пуціна ёсць ордар на яго затрыманне міжнароднага крымінальнага суду, і як бы паехаць куды захоча. Ну, Пуцін сёння асцерагаецца, гэта вядома. Таму з гледзяшча Масквы гэта дакладна Мінск лепшы варыянт. А тое, што Лукашенко сапраўды імкнецца спадабацца Трампу, гэта так. І ён кажа, што нашы погляды амаль супадаюць. Вось я даўно заклікаў Украіну спыніць вайну і пачаць перамовы аб міру. А цяпер тое самае робіць і Трамп. Я даўно казаў, што менавіта ЗША на чале з Байденам вінаваты ў гэтай вайне. Цяпер тое самае кажа Трамп. І ўвогуле Лукашенко кажа пра Трампа, што яго Господь Бог паслаў на нашу землю, каб выратаваць чалавецтва. Здаецца, такімі кампліментамі ён не ўзнагароджваў нават Пуціна ці нейкіх іншых людзей. І нават
дети, сын Лукашенко и сын Трампа, падобные один на другого. Ну и как бы он этому блогеру сказал: вы передайте Трампу, передайте, чтобы он приехал сюда к нам в Беларусь. Ну так, это такое открытое груканье в Вашингтонские зверы. А убачите и самого государя-императора, так передайте, что живет в таком-то городе Иван Иванович Бобчинский. Теперь про іншы аспект. Гэта пра тое, што на гэтым тыдні Злучаныя Штаты прыпынілі вайсковую дапамогу ўкраіне. Вось літаральна сёння, калі мы з вами размаўляем, Еўразвяз на пазачарговым саміце абмяркоўвае магчымыя варыянты дзеянняў у гэтай новай сітуацыі. На этом саммите, прынамсі, прэм'ер-міністр Польши Дональд Туск заявіў: Европа ў цэлым здольная выйграць любое фінансавае, эканамічнае, вайсковае супрацьстаянне з Расіяй. Мы проста мацнейшыя. Нам трэба было толькі пачаць у гэта верыць. І цяпер гэта, здаецца, адбываецца. I dzisiaj to się chyba dzieje. Валер, ваш прогноз развіцця сітуацыі. Еўропа сапраўды можа выйграць сама, без Злучаных Штатаў, прынамсі скампенсаваць страту Украіны амерыканскай дапамогі. Ці Трамп накіне Зеленскаму свой план міру? Ну, тут шмат аспектаў. Першае, я думаю, што ў планах, у стратэгіі, у тактыцы Еўрапейскага звязу, кіраўнікоў дзяржаў Еўропы няма вялікага жадання сварыцца з Злучанымі Штатамі. Таму адзін з пунктаў усіх рашэнняў, перамоваў, самітаў, якія адбываюцца і якія працягваюць адбывацца ў Еўропе, гэта спроба знайсці кампраміс новай амерыканскай адміністрацыі. То бок гэтую задачу, гэтае жаданне не адкідваецца. Гэта важна. Другое. Так, заявы вельмі рашучыя. Рашэнні таксама нібыта анансуюцца рашучыя. Наколькі ўсё гэта будзе рэалізавана на практыцы? Ці гатовая сёння Еўропа, палітычная класа Еўропы, еўрапейскіх краін да нейкіх рашучых дзеянняў у галіне абароны? Ці гатовы яны павялічыць расходы на абарону? Бо дасюль гэтае пытанне вельмі цяжка прасоўвалася. Ці гатовы еўрапейскія краіны даслаць Украіне новыя партыі зброі, узбраенняў, тэхніку і так далей. Таму што нават для таго, каб падрыхтаваць усё, кампенсаваць тыя страты, якія нясе Украіна ад прыпынення амерыканскай дапамогі, трэба час, трэба рэсурсы. І самае галоўнае, палітычная воля. І яшчэ важны чыннік, ці ёсць у еўрапейскіх лідараў падтрымкі сваіх грамадстваў, бо мы бачым тэндэнцыю, якая не пацвярджае гэта. Рост правых партый, якія стрымана, скажам, ставяцца да падтрымкі Украіны. Ну, а палітыка Бугоршчыны і Славакіі таксама добра вядомая, якая не ўпісваецца ў агульны тренд палітыкі Еўрапейскага звязу. Таму выснова моя такая. Словы добрыя, рашучасць ёсць, рашэнні могуць быць таксама вельмі амбіцыйныя. Вся праблема упіраецца ў тое, ці змогуць еўрапейскія лідары рэалізаваць на практыцы тое, што яны абяцаюць. Вось тут ёсць вялікае пытанне і вялікія сумненні на гэты конт. Віталь, іншы аспект, я думаю, больш блізкі нашым гледачам, гэта што азначае гэтая новая сітуацыя для Беларусі. Ну, вось беларускае войска, так ці інакш, не пасылалі 3 гады вайны на фронт ваяваць. Дык цяпер тым больш не пашлюць? Ці не? І яшчэ адно пытанне, вот эта новая сітуацыя, ці не павялічвае яна спакусу ў Пуціна, ну, як бы, што называецца, за адным скрипам, каб той, як той казаў, каб 2 раза не вставаць, ну, заадно захапіць і галоўнага саюзніка, як кажа Пескоў. Сёння галоўны саюзнік, а заўтра рэгіён Расіі, ці 7 рэгіёнаў, як атрымаецца? Як у 2002 годзе прапаноўвалася?
Я все-таки хотел бы зрабіць ремарку про тое, что мы так фіксуем гэтую, як мы ее называем, новую ситуацию, а гэта яшчэ все-таки не факт, это еще не аксиома. Спадзяемся, что гэтая новая негатыўная ситуация для Украины, в принципе, для всех нас, с тым стаўленнем адміністрацыі Трампа да украінскай тэмы, якой мы назіраем апошнія, ну, скажем, тыдні, яна не абавязкова, што уже замацавана і не зменіцца. Магчыма, калі будзе дасягнута там замірэнне нейкае, то ЗША вернуцца да больш актыўнай дапамогі ўкраіне і так далей. Што тычыцца вашага пытання, ну, ведаеце, ад самога пачатку вайны, ад лютага 22 году, даводзілася, ну, мне, напрыклад, выказвацца актыўна наконт таго, што я лічу, што не будзе непасрэднага удзелу беларускіх войскаў у вайне, яны не пойдуць на Украіну непасрэдна, так сказать, беларускія ўзброеныя часці беларускага войска. І памятаю, ну, напрыклад, можна прывесці там в любой час, ну, можно взять осенью 22 года, там в одной из наших незалежных СМИ было там передача пасля яго пытання, што вы лічыце, ці пойдзе лукашэнкаўскае войска, беларускае войска воеваць супраць Украіны ці не, 80% тых, хто прагаласаваў, лічыла, што пойдзе. Тады на той момант менавіта такія былі меркаванні грамадства, і нават наша апытанне эксперту, якое мы праводзілі на Свабодзе кожны год, таксама паказвала, што 22-23 годзе большасць, здаецца, экспертаў лічыла гэту верагоднасць як найбольш імаверную. То цяпер уже не так, цяпер уже большасць кажа, што это немагчыма. І я просто чаму вспоминаю мінулае, што нават калі, ну, большасць лічыла, што гэта ёсць, ну, мы з вами все-таки, ну, я прынамсі все говорю, адстойвалі таго, што гэтага не будзе па некалькіх прычынах. Перша, ёсць антываенны кансэнсус беларускага грамадства. І што бы ні казалі пра тое, якая прырода палітычнага рэжыма Беларусі, она дыктатарская, аўтарытарная, але любы рэжым гэта улічвае. Большасць беларусаў не хочуць, абсалютна пераважная большасць, там 90% рознай лічбы, не хоча удзелу беларускага войска, непасрэднага удзелу беларускага войска на вайне. Яно не ўспрымае як удзел там то, што беларуская прамысловасць робіць для расійскай абаронкі, але гэта зусім іншае. Непасрэдны удзел баявых дзеянняў. Другое, ну, невядома, што гэта можа прынесці цяперашняму рэжыму Александру Лукашэнку, невядома, якія плюсы. Ён бы, можа, хацеў бы там на белым коне вайсці ў Кіеў, калі расіяне, наколькі зараз это не вельмі уяўляецца рэалістычным, то плюсу для яго в такім удзеле фактычна немнога можна ўбачыць. Ну, іншая справа ёсць, што людзі кажуць, а якая розніца, што Лукашенко пра гэта лічыць, і ён разумее, што это для яго палітычная катастрофа, палітычная смерць, калі беларускія войскі будуць удзельнічаць у этой вайне. Людзі могуць сказаць, якая розніца, калі Путін загадае, а Лукашенко пойдзе. Ну, гэта таксама пытанне не аксіома. Нават калі па нейкай прычыне Путін загадае, Лукашенку да гэтага весь час удавалася пераканаць Кремль, што гэта не трэба, гэта вельмі шкоднае рашэнне, як і для вас і для нас, і в ім ніякай карысці, не трэба мне гэта загадваць. То нават калі загадае, мне здаецца, Лукашенко прыкладзе все намаганні, каб гэтага не было. Што тычыцца, ну, пагрозы незалежнасці, ну, в выпадку замірэння, то мне здаецца, якраз яна не павялічваецца. Ну, навошта, калі будзе, ну, на цяперашніх умовах любое замірэнне, Москва, Кремль можа прадставіць як сваю нейкую ступені перамогу. Вось, яны захапілі нейкія землі, яны, ну, набылі тэрыторыі і так далей. І таму на фоне этой перамогі навошта, скажем, так сказать, яшчэ хапаць Беларусь, сапраўды адзінага саюзніка, які все-таки выконвае нейкую карысную ролю з пункту гледжання і на міжнароднай арэне, і для внутренняй расійскай аўдыторыі. Мы ведаем, там даволі вялікі рэйтынг у Александра Лукашэнкі. Так што няма ніякіх, ну, агаворымся, практычных і рацыянальных прычынаў у Крымля рабіць гэта, вось, анексію Беларусі на сённяшні момант. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі былі палітычныя аглядальнікі Радыё Свабода Валер Карбалевіч і Віталь Цыганкоў. А за тым, як будуць падзеі разгортвацца далей, вы можаце глядзець у праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.